Чаму скарыну навучыла Венецыя? У часе, калі скарына быў у Венецыі, там жыў і працаваў вялікі італьянскі гуманіст і выдавец Альт Пі Мануцы. Пры выдавецкім доме Мануцыя існаваў гурток інтэлектуалаў-гуманістаў, які называўся акадэміяй. Для кожнага іншаземца, які прыбываў у Венецыю, было вялікім гонарам наведаць акадэмію Мануцыя. Мануцый выдаваў шматтомныя выданні грэцкіх і лацінскіх класікаў, у тым ліку Арыстоцеля, Арыстафана, Еўрыпіда, Сафокла, Плутарха, Герадота, Платона, Цыцерона і іншых. Мануцый лічыцца вялікім рэфарматарам кнігадрукавання. Яму належыць вынаходніцтва курсіву і малога фармату кніг, так званага ін-актава у 1/8 ліста. У Венецыі скарына мог пазнаёміцца з чэшскай бібліяй, якая выйшла ў гэтым горадзе ў 1506 годзе і, паводле сучасных навукоўцаў, стала адной з крыніц скарынаўскага перакладу. У выніку паездкі ў Венецыю беларускі гуманіст пачаў друкаваць свае кнігі таксама малым фарматам, што зрабіла іх нашмат больш таннымі і даступнымі для простых беларусаў. Яны лёгка змяшчаліся ў кішэні тагачаснага адзення або ў невялікай дарожнай сумцы.